Кніга Йова, раздзел 19. У адказ сказаў Йов: «Што вы ўсе кроеце душу маю і мучыце мяне словамі? Вунь, 10-кратна суджаеце мяне, ды не чырванееце, прыгнятаючы мяне. Відавочна, калі я сапраўды зграшыў, дык грэх мой застанецца са мною. Калі вы ўздымаецеся супраць мяне і папракаеце мяне ганьбамі маімі, дык прынамсі цяпер зразумееце, што Бог пакараў мяне неадпаведным судом і сеццю сваей аблытаў мяне. Бо калі я крычу: «Гвалт, сцярплю я», мяне не чуюць. Калі ўзношу голас, няма таго, хто б судзіў. Ён загарадзіў дарогу мне, і не магу я прайсці, і на сцежцы маёй ён раскінуў цемру. Ён сцягнуў з мяне славу маю і забраў вянец з галавы маёй. Ён зруйнаваў мяне з усіх бакоў, і я гіну, і зваліў ён, як дрэва, спадзяванне маё. Разгневалася на мяне абурэнне яго, і так пачаў ён лічыць мяне ворагам сваім. І прыбылі разам дружыны яго, і праклалі сабе дарогу супраць мяне, і акружылі аблогаю палатку маю. Аддаліў ён братоў маіх ад мяне, і знаёмыя мае быццам чужыя адышліся ад мяне. Пакінулі мяне мае сваякі, і тыя, што ведалі мяне, забыліся пра мяне. Хатнія ў доме маім і служанкі мае за чужога пачалі лічыць мяне, і быццам прыхадзень стаўся я ў вачах іх. Паклікаў я слугу свайго, а ён не адгукнуўся. Я вуснамі ўласнымі ўпрошваў яго. Дыханнем маім брыдзілася жонка мая, і смярдзючы я для дзяцей у лонне майго. Пагаджалі мною дзеці малыя, і калі я ўставаў, яны здзекаваліся з мяне. Пагарджаць пачалі мною колішнія суразмоўцы мае, і той, каго я больш за ўсіх любіў, адвярнуўся ад мяне. Да скуры маёй у змардаваным целе прысохла косць мая, і змарнелі дзёсны мае вакол зубоў маіх. Злітуйцеся нада мною хоць вы, прыяцелі мае, бо рука Господава дакранулася да мяне. Чаму вы, як Бог, пераследуеце мяне, і чаму не насычаецеся целам маім? Хто прадставіць мне магчымасць, каб былі запісаны словы мае? Хто дасць мне, каб былі яны зазначаны ў кнізе разцом жалезным і алавяным, каб навечна былі высечаны на камені? Ведаю вось я, што адкупіцель мой жыве, і што ў апошні дзень падымецца ён над парахном. І пасля таго, як сцягнуць з мяне гэтую скуру, з цела свайго убачу я Бога. Яго сам я ўбачыць мушу, і вочы мае павінны аглядаць яго, і нішто іншае. Змарнелі ныркі мае ва ўлонні маім. Калі вы кажаце цяпер: як жа мы будзем пераследаваць яго і корань слова знойдзем супраць яго? Дык бойцеся вастрыя ляза, бо мсціўца за несправядлівасці меч, ды ведайце, што ёсць суд.